Добрый день, уважаемые гледачы. Мне пашанцавала наведаць гістарычнае месца. Як гэта было, паведамляю дэталёва. Аднойчы, по дарозе каля вёскі Пішчалава, маю ўвагу выклікаў незнаёмы памятны знак. На адным з променяў вялікай чырвонай зоркі, накіраванай у неба, ляжыць макет, накіроўваючы з рэактыўным снарадам. На белай бетоннай пліце залева намалявана Кацюша, не дзяўчына, якая ў песні выходзіла на высокі бераг, на круты, а легендарная баявая машына палявой рэактыўнай артылерыі перыяду Вялікай айчыннай вайны. З правага боку змешчаны тэкст. І ў мяне ўзнікла пытанне, пры чым тут легендарная Кацюша, калі мемарыяльны комплекс знаходзіцца на ўсходнім беразе ракі Днепр? Абязаны адказ на сваё пытанне я атрымаў ад жанчыны, якая ішла насустрач. Гэта была жыхарка вёскі Пішчалава, настаўнік гісторыі, а зараз ветэран педагагічнай працы Галіна Александровна Віткоўская. Мало хто ведае, што першы залп Кацюш адбыўся не ў горшы, а недалёка ад нашай вёскі Пішчалава. Менавіта тут аноўлены мемарыял аб легендарных Кацюшах. Першы помнік быў размешчаны прыкладна ў 100 метрах ад месца, дзе адбыўся першы залп. Але з цягам часу там вырас вельмі высокі лес, і гэтага помніка амаль што не было відаць. І таму пасля было прапанавана устанавіць помнік Кацюшам бліжэй да дарогі, па якой прыязджалі людзі і маглі б бачыць тое месца, дзе адбыўся першы залп. Такім чынам у мяне развеліся ўсе сумненні аб тым, што менавіта тут нарадзілася багіня Вялікай айчыннай вайны, легендарная Кацюша.